Вітаю, сябры, гэта традыцыйны пятнічны стрым з Александром Кнеровичем. Сёння яго буду весці я, Маша Колесникова. Усіх вітаю, Александр. Дзень добры, Маша, дзень добры, паважаны гледачы. Адразу хочу сказаць, што Александр сёння прыйшоў у вельмі добрым настроі, кажа, што не хоча нікога сёння сварыць. Таму, Александр, давайте пачнем нейкім чынам з беларускай адукацыі. Я ведаю, што вы на сваім канале, так, Кнерович план, зрабілі падлік розных там сум у гэтай сферы і хочаце нам распавесці, дык у чым жа прычына, магчыма, недабору у беларускіх ВНУ, чаму Захад хоча забраць беларускіх студэнтаў да сябе, выманьвае іх, так, і з чаго чакаць ад беларускага Гарварду? Так, дзякуй вялікі за пытанне. Як заўжды мы абмяркоўваем в пятніцу тое, што выйшла ў чацвер, але нашы гледачы ведаюць, што у нас было два тыдня было паўзы, я прабачаюся перад гледачамі, таму ёсць такі маленькі такой гандыкап. Гэты выпуск павінен был выйсці якраз к 1 верасня, але ён не выйшаў 1 верасня, выйшаў толькі учора. І таму, але лічбы вельмі цікавыя. Мы аб часткі іх ужо казалі ў гэтай студыі, но там ёсць аб чым размаўляць. І самае галоўнае, самая страшэнная для мяне лічба катастрофа, якая не датычыцца ВНУ. Яна датычыцца дзіцячых садкоў. У нас за 5 гадоў скарацілася колькасць дзяцей у дзіцячых садках на 100 тысяч чалавек. Было 435 тысяч, зараз 335 тысяч, як сведчыць справаздача Белстата. І мы разумеем, Маша, што гэта толькі пачатак, што гэта яшчэ не пакаленне ковіду, гэта яшчэ не пакаленне 20-го года, гэта яшчэ не пакаленне 22-го года. Яны все яшчэ не пайшлі ў дзіцячыя садкі. Гэта яшчэ тое, што было да таго. Таму вось гэтая лічба наводзіць мне на вельмі такі вялікі смутак, прыводзіць мяне, таму што далей будзе толькі горш. І тое, што мы кажам, што ёсць зараз недабор ВНУ, ён сапраўды ёсць. І у нас зараз, ведаеце, як колькасць месц у ВНУ кожны год яна амаль супадае з колькасцю людзей, якія выходзяць з сярэдняй школы. А гэта азначае, што у нас там адзін к аднаму, што у нас амаль не павінна было быць конкурс. Я не ведаю, ці гэта добра, ці гэта дрэнна, таму што ўсё ж такі вышэйшая адукацыя заўсёды была некім такім, якасцю, яна показывала некую якасць чалавека. Вось, таму лічбы ёсць, вось лічба, самая смутная лічба вось такая. Яшчэ цікавыя лічбы ў тым, што, канешне, ніхто не бегае за беларускімі выпускнікамі. Колькасць беларускіх выпускнікоў найбольшая мы ведаем, у Польшы, студэнтаў, канешне, амаль 12 тысяч чалавек вучыцца ў Польшы, у польскіх ВНУ беларусаў, але гэта толькі 1% ад агульнай колькасці студэнтаў у Польшы. У Польшы неверагодная лічба 1 200 000 студэнтаў зараз. І, канешне, калі мы лічым на 100 тысяч насельніцтва, то ў Польшы на 20% больш вучыцца людзей, чым у Беларусі. Таму вось такія вельмі сумныя лічбы. І, канешне, Гарвард гэта новы мем, які будуць узгадваць Лукашенка, як калісьці узгадвалі яго. Не ўсё так было дрэнна ў Германії пры Гітлеры. Вось жаданне пастроіць Гарвард будуць яму узгадваць, там што дзе мы і дзе Гарвард. Гарвард гэта універсітэт са сталетняй гісторыяй. І Гарвард гэта універсітэт, у якога ёсць мэтавы фонд у 40 мільярдаў долараў. То бок універсітэт, які мае 40 мільярдаў долараў. Выдзеліць дзяржава, Александр. 40 мільярдаў. Пашукае. Не верьте, Маша, не выделить, бо цалкам у беларускай дзяржавы ёсць 8 мільярдаў у золатавалютных рэзервах, і калі прадаць усю беларускую эканоміку, то не будзе 40 мільярдаў, будзе значна менш. Таму трохі з Гарвардам прыйдзецца, ці гэта будзе такі маленькі Гарвард, такі пробнік Гарварда, ці будзе, можа, не Гарвард, можа, штосьці іншае. Таму з Гарвардам пакуль не атрымаецца, здаецца. А вось гэтыя лічбы, што у садкі пайшло менш дзяцей, так, вы з чым звязваеце? Гэта дэмаграфічная сітуацыя, дэмаграфія? Па-першае, мне бы вельмі хацелася б лічыць, што ў гэтым ёсць толькі натуральныя чыннікі.
што гэта ўсё ж такі толькі вось гэта наступнае дэмаграфічнае кола, якое мы ведаем, што ідзе з нас з 90-х гадоў, а папярэдне ішло такое было рэха вайны, якое кацілася. Але мне ўсё ж такі падаецца, што ў гэтым есть частка людзей, якія з'ехалі з краіны, з'ехалі разам з сваімі малымі дзецьмі, таму што калі мы кажам, што з'ехала там 300 ці 400 тысяч чалавек, а найбольшая лічба, пра якую кажуць сіёлагі, гэта 700 тысяч, таму што частка з'ехала не ў бок захада, частка з'ехала ў Расію. Ну, Расію не ведаю, з'ехалі людзі з дзецьмі ці не, але вось у Польшу, Літву мы бачым гэтых людзей, мы бачым гэтых дзяцей, якія пайшлі ўжо ў прадшколле в Варшаве, ці ў Кракаве, ці ў Вільна, і якія не пайшлі ў дзіцячы садок у Беларусі. Мы не ведаем, якія вот з мінус 100 тысяч, якая колькасць тых, хто з'ехаў, але, на жаль, ёсць уплыў і гэтых абставін. Але ўсё ж, калі яшчэ вярнуцца да студэнтаў, так, вось вы кажаце, што гэта ўсё адно малы працэнт, напрыклад, у той жа Польшы беларускіх студэнтаў, так, але ўсё ж дзяржава ставіць менавіта на тое, што недабор звязаны з тым, што нашых спецыялістаў, нашых студэнтаў, нашы мазгі хочуць вось пераманіць сабе, каб вось яны стваралі іншую эканоміку. Давайте паглядзім на лічбы. Вось у нас 5 год таму было 270 тысяч студэнтаў. У Беларусі было. І ўжо тады частка студэнтаў вучылася за мяжой. Так, тады не было агульная лічба 23 тысячы беларусаў за мяжой вучыцца, 12 у Польшы, частка ў Расіі, частка ў Літве, ну, частка, я вельмі спадзяюся, у Вялікай Брытаніі і ў ЗША, ўсё ж такі, што гэтыя людзі ёсць. Але тады таксама яны былі. І вось з 270 тысяч мы атрымалі праз 5 год 233 тысячы, мінус 37 тысяч. І гэтыя людзі не разбегліся за мяжой. Там уплыў таго, што хтосьці паехаў за мяжой, вельмі малы з гэтых лічбаў. Большая частка таго, што, ну, дэмаграфія, канешне. Ну, і трэба яшчэ лічыць, што да нас прыехалі таксама, там амаль 30 тысяч чалавек, таму не павінна была гэта лічба зменшыцца, але яна зменшылася. Таму, ну, канешне, Лукашенко, як заўжды, хлусіць, гэта яго традыцыйныя паводзіны. Ну, і самае ж галоўнае ў гэтым, што калі ты з'яўляешся, напрыклад, ну, маладым футбалістам, то дзе ты павінен вучыцца футболу? Найлепшая школа будзе там, дзе добры футбол. Ці ў Італіі, ці ў Вялікай Брытаніі. І гэта нармальна, калі ты паехаў да Італіі вучыцца і потым прыехаў гуляць. Ну так, добра, не чэмпіянат Беларусі, чамусь ты не паехаў, но ты гуляеш за зборную Беларусі. Калі ты жадаеш быць музыкантам, ты павінен вучыцца там, дзе найлепшая школа музыкі. Праблема не ў тым, што людзі з'язджаюць. Калі людзі з'язджаюць вучыцца, трэба, нармальная краіна будзе казаць: «Во, здорова». Ён прыедзе да нас, і ён узбагаціць Беларусь сваім досведам, яна будзе хутчэй рухацца наперад. Праблема не ў тым, што людзі з'язджаюць, праблема ў тым, што няма ў тых, хто з'ехал, жаданне вярнуцца да Беларусі, бо такія ўмовы, калі чалавек не адчувае сябе ў бяспецы ў першую чаргу, чалавек не адчувае сябе, што Беларусь гэта краіна, дзе ён можа неяк самарэалізавацца. І таму усе гэтыя намаганні, яны, ну, я ўсё ж таки мне падаецца, што яны прывядуць да адваротнага, што людзей, якія жадаюць вучыцца за мяжой, будзе болей, а не меней. Таму, ну, калі ты бачыш, як да цябе ставяцца, а мы бачым, што на гэтым самым, на гэтай нарадзе, дзе наш галоўны педагог, як он сам себе назваў, я ж там таксама этот самы педагог, ён прапануе самое стаўленне да чалавека ў Беларусі цалкам, як да, ну, не ведаю, да скаціны. Ну, да, яны яму усе штосьці вінныя. Вінныя студэнты, вінныя калгаснікі нашы, вінныя дырэктара. І таму людзі бегуць і будуць бегчы ад гэтага, у першую чаргу, ад гэтага стаўлення самых да сябе. Ну, і ведаеце яшчэ, што было ж на гэтым тыдні тое, што не ўвайшло, канешне, у відос, але на гэтым тыдні была несправаздачнасць, нарада, на якую ўжо кіравала Качанова. І яна разглядала пытанне: а як гэта так? У нас людзі даязджаюць па распределенню да гэтых самых вёсак, але там не замацоўваюцца. Вось яны так даязджаюць, працавалі 2 гады і кудысьці паляцелі далей. Што ж гэта ў нас адбываецца? Ёй адказалі на пытанне, што ў нас адбываецца.
показалі адпаведныя там апытанку гэтых маладых спецыялістаў. Яны адказваюць, 85% не дурныя, кажуць, нам не хапае грошай, бо вельмі малыя заробкі так. Ну і Качанова прапануе не грошы. Качанова прапануе болей паказваць сельскае жыццё па тэлебачанню, ведаеце. Таму вось так, цалкам, вось гэта выглядае так, ну, канешне, я падкрэслю яшчэ раз, калі б мы былі ў нармальным псіхічным стане здароўя кіраўніцтва, то трэба было б жадаць, чтобы болей вучыліся за мяжой і потым прыязджалі да нас і падымалі эканоміку. Сябры, Александр Кныровіч, сённяшні наш госць. Мы абмяркоўваем самыя цікавыя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, ну і нейкія там яшчэ такія моманты, якія варта прааналізаваць і добра ведаць. Так, Александр, вы прыйшлі ў добрым такім настроі, а цяпер нешта засумавалі. Давайце пра што-небудзь вясёлае ў такім выпадку. Пра Талібан. Про Талібан. Ну так, тут з'явілася інфармацыя, што нібыта БелАЗ так, вось плануе нейкую калабарацыю з Талібанам, з кіраўніцтвам Афганістана. Вы ведаеце, як вы сябе неёмка адчуваеце ў гэты момант. Давайте разберемся. У нас есть Афганистан. Дзе раней было США сышло адтуль. Мы бачылі, як яно сыходзіла усе 3 гады таму. Но увогуле Афганістан гэта такая кропка на карце мира, у якой 150 гадоў уже ніхто не можа нічога з гэтым зрабіць. Я нагадаю, што быў Савецкі Саюз, які таксама сидзеў амаль 10 гадоў в Афганістане, паклаў 15 тысяч тых самых срочников, тэрміноўнікаў, напэўна, так, і сышоў. І вось сышла ЗША, і на месца ЗША прыйшла, тэрарыстычная арганізацыя. Тэрарыстычная арганізацыя Талібана, якая зараз кіруе цэлай краінай. Краіна, у якой 40 мільёнаў насельніцтва, з якой 20 мільёнаў не маюць магчымасці, у іх праблемы з ежай. Ім не хапае ежы. З пункту гледжання эканомікі, канешне, Талібан давёў да таго, што эканоміка і так была не вельмі развітая, упала на 25%, і калі мы глядзім на ВУП, на насельніцтва, то ніжэй за Афганістан толькі 2 краіны ці 3 краіны. Там Йемен, Бурундзі і Эсватіні. Калі вам штосьці кажуць названне Эсватіні, то гэта бывшы, ці нічога не кажуць, бывшы Свазіленд, такой малая дзяржава. Колонія? Не колонія, а такая, як это завецца, калі вакол іншая дзяржава цалкам. То бок, в Афганістане зараз эканоміка у разліку на асобу у 20 разоў меншая за Беларусь. То есть трэба разумець, што гэта амаль найбеднейшая краіна на свеце, у якой пануе, кіруе ёй сапраўдная тэрарыстычная арганізацыя, не экстрэмісты такія, як мы з вами, так? І іншыя інтэлігентныя людзі, а сапраўдная тэрарыстычная арганізацыя, якая забараніла, напрыклад, дзяўчынам старэйшым за 12 гадоў наогуле адукацыю. Цалкам адукацыю. Нельга нават размаўляць, спяваць, нічога. Там жанчыны ўвогуле не маюць ніякіх праў цяпер. Вось гэта краіна-паказнік такая для ўсяго света. І тут гэта краіна, кіраўніцтва яе міністэрства, там некая горназдабывальнай прамысловасці выдае ў Твітары, чамусьці ў бывшым Твітары, цяпер гэта сетка завецца X. Так? І вось гэтым X гэтыя самыя талібы міністэрства выдае навіну. І на гэтай навіне сядзяць нашы прадстаўнікі БелАЗа з забаўкай гэтай. Ой, як па-беларускі забаўка. Забаўка, можа быць, так, гэта БелАЗ малы. І сядзяць у кабінеце, дамаўляюцца аб чымсьці, і такі тэкст аб тым, што прадстаўнікі БелАЗа прыязджалі, папрацавалі над інвестыйным пагадненнем, плануюць нейкі рэалізаваць не тое, што кантракт па пастаўкі гэтай тэхнікі, а цалкам вялікі буйную інвестыцыю там зрабіць. Я ўж не ведаю, ці гэтыя карысныя выкапні дабываць, ці нешта іншае, так? І сядзяць гэты давольныя, вельмі задаволеныя гэты прадстаўнікі БелАЗа, якія напэўна, плануюць супрацоўнічаць з людзьмі, якія ва ўсім свеце, не толькі ў захадным свеце, а ва ўсім астатнім свеце, для кітайцаў, для індыйцаў, яны таксама тэрарысты.
І вось гэтымі тэрарыстамі Белсат. Ну, здаецца, што у Кітаі нават запрашалі неяк міністра замежных спраў Талібана на нейкі форум, куды Лукашэнку не запрасілі. Было такое, праўда? Ну, магчыма, і было, але ж ніхто не аспрэчвае то, што Талібан прызнаная тэрарыстычная арганізацыя. Усё ж такі. І нема ў іх ніякіх такіх стасункаў сапраўдных паміж дзяржавай Афганістан і буйнымі дзяржавамі света. І вось ведаеце, ну давайте будзем думаць, што гэта добрая навіна. Што развіваецца Белаз. Ну, трэба ж некуды прадаваць Белазы. Ну так, самай жа брацкай краіне міра. Там, дарэчы, сёння прыехаў яшчэ прадстаўнік Ірана ў Беларусь, і Лукашенко сказаў пра тое, што нешта пра Аллаха і пра тое, што, відаць, Аллаху так вось, вот бачу, відаць, гэта ўсё ідзе ад Аллаха, раз мы апынуліся з вамі ў адной лодцы і не шкадуем пра гэта. Гэта яны гаварылі пра санкцыі. Але, мне падаецца, тут ёсць нейкі такі момант, што ўсё ж то ідзе гаворка пра тое, што выпусцім палітвязняў, напрыклад, а нам здымуць санкцыі, і ці ўсё ж мы ў адной лодцы, і ўсё ад Аллаха, і ўсё крута. Паважаныя сябры, вы адчуваеце сябе ў адной лодцы разам з Лукашенко і Аллахам? Ці ўсё ж такі хтосьці паміж імі павінен сядзець ўсё ж такі? Ну, ведаеце, што трэба ведаць пра Іран? Тое, што там, ну, гэта рэлігійная дыктатура ўжо там больш за 40 гадоў, гэта зразумела. Тое, што яны пад санкцыямі, таксама дзесяткі гадоў, гэта таксама зразумела. Тое, што эканоміка не развіваецца, ну, трэці раз зразумела. А вось тое, што не ведаюць нашы гледачы, напэўна, это ўзровень эканамічных адносін паміж Беларусю і Іранам. Колькі не было пацісканняў рук, колькі не было гэтых лабызанняў у дзёсны, і вось гэтага ўсяго вы к нам с Аллахам, мы к вам с Марксом, напэўна, ўсё ж такі не з Ісусам же мы туда поедем. Так? Колькі гэтага ўсяго не было, але таваразварот паміж намі вось такі, он там меней за $100 мільёнаў. Напрыклад, з малым Ізраілем у нас был таваразварот $270 мільёнаў, 3 разы больше, чым з нашай сяброўскай краінай Іран. Таму вось гэтыя ўсе славеснае гэта сяброўства, яно ні ва што не выліваецца для нас. Таму, што... Это турызм. Той самы турызм. Памятаеце, ну, так. Быў гэты момант пра турызм. Так. Сфоткаліся, фотачкі зрабілі, так, і Лукашенко кажа Галоўчынку, што гэты турызм у нас усё? Давайте ўжо што-небудзь рабіць, а не толькі ездзіць туды-сюды. Так, а што ж мы можем з ім зрабіць? Вось, Маша, калі б вы былі на месцы Лукашенко ці Галоўчынка, што бы вы зрабілі з Іраном? Чым для вас славен Іран? Не ведаю. Я вось, дарэчы, пачала чытаць класную кніжку, класны комікс пра Іран. І там проста распавядаецца пра іранскую рэвалюцыю, пра тое, як дзяўчынкі пачалі насіць хіджаб. Таму я пакуль яшчэ не ведаю добра. Но ведаеце, што хіджабы не пайдуць у Беларусі, што трэба нешта змяніць тады ў нашай канстытуцыі, каб прадаваць хіджабы ў Беларусі. Трэба. Колькі не было намаганняў, я нагадаю нашым гледачам, якія былі намаганні. Ну, па-першае, мы планавалі рабіць разам з Іранам гэтых самых самандаў, гэтых скакуноў. Калісьці. Быў жа яшчэ аўтамабіль, таксама іранскі. Так это ёсць самант. Самант. Да, толькі ён быў как бы сапраўды французскі. Дакладна, там же школьнік такі быў. Так. Ну, гэта ў перакладзе на как фарсі. Я не прабачце, не памятаю, як мова завецца ў Іране. Так вось, ну, у перакладзе. Напэўна, на фарсі, але, можа, памыляюся. Самант гэта і ёсць скакун. І вось был праект, які абмяркоўвалі некалькі гадоў, 2500 сабралі гэтых скакуноў, і чамусьці ён сышоў туды. Ну, чаму? Таму што, ну, ніхто не жадаў купляць за $12 000 стары французскі аўтамабіль, сабраны ў Іране, калі на той момант 9000 каштаваў нармальны Volkswagen Golf, сабраны ў Германіі. Вось. Было некалькі інвестыцыйных праектаў, якія таксама скончыліся не вельмі удала, лагістычны парк, некая забудова жылля, і ўсё. І все гэтыя праекты сышлі. І таму у нас ад іх ад нам ім
ім ад нас нічога не патрэбна, нам ад них патрэбна. Ну, мы калісьці жадалі нафту, калі мы з Пуціным там пасварыліся, калі была гэтая котлета аддзельна, асобна мухі асобна, так? Але нафта ў Іране была ў 2 разы даражэйшая за расійскую, таму таксама не пайшло, хаця мы па дзяржаўным навінавыя гэта ўсе рэсурсы тады распаўсюджвалі інфармацыю, што вось мы дамовіліся, што мы будзем там інвеставаць, мы будзем там разведваць і дабываць гэтую самую нафту. То бок мы павінны былі быць амаль уладальнікамі іранскай нафты. Ну, таксама нічога не пайшло. Таму не трэба звяртаць увагу, ну, ні ў якім іншым сэнсе, акрамя таго, каб усміхнуцца з таго, што мы разам у адной лодцы з Аллахам. А што датычыцца санкцый, то, канешне, мы бачым, як што Лукашенко да санкцый. Так, вы маеце рацыю, ён ад ранку кажа аб тым, што санкцыі нам не шкодзяць, мы тут ужо там прызвычаіліся, а к вечару кажа, як бы нам гэта ўсё ж такі гэтыя санкцыі зняць. Таму ён такі неўстойлівы, вельмі залежыць ад надвор'я. Відаеце? Калі мы ўжо кранулі санкцыі і вось гэтую тэму палітвязняў, то давайте, можа, перайдзем у такі дыскурс больш яркі і узгадаем, што Павел Латушка прапануе Александру Лукашэнку, так, здаецца, вызваліць палітвязняў, ён туды прыедзе, яму дазволяць удзельнічаць у выбарах. І ён пераможа. Вось як вам гэтая ідэя? Наколькі яна рэалістычная? Вы наўмысна пытаецеся мяне, так, наколькі наўмысны ідэі Павла Латушкі. Слухайте, я, калі шчыра, вашых всіх гэтых спраў не ведаю, Александр. Ну, канешне, слухайте, давайте, калі мы будзем казаць все ж таки сур'ёзна, не пойдзем у жарты, а у меня вялікае жаданне ісці ў жарты, але все ж таки давайте казаць сур'ёзна, то мы разумеем, што гэта такая, ведаеце, славесная інтэрвенцыя Павла Латушка, не болей за тое. Мы ведаем, што будзе адбывацца. Мы ведаем, што выбары ў Беларусі будуць вельмі падобныя да выбары весны гэтага года ў Расіі. Там не будзе нікога, там будуць как бы Лукашенко і такія 2 чалавека, якія-небудзь спойлерыкі, якія самі будуць вельмі хвалявацца за тое, што яны ёсць у гэтых бюлетнях. Нікога, ніякага чэрачня, ніякага... Думаеце, Канапацкую зноў не выцягнуць доўгую шуфляды? Ні ў коім разе, бо так бы, ведаеце, у Лукашенка зноў, як з санкцыям, у него ёсць адначасова 2 жадання. Першае жаданне – гэта перайграць 20-й год. Вось тады атрымалася не вельмі добра. Там тады стала зразумела, што за яго толькі 30% насельніцтва, што больш за палова галасуюць супраць яго, і неважна, там Ціхановская ці не Ціхановская, гэта супраць, але падкрэслі, лічуць, што Ціхановская здзейсніла тады подвиг, і зараз яна працуе, але тады было неважна, будзе там Ціхановская ці нехта іншы, гэта было супраць яго. Так вось Лукашенко вельмі жадае перайграць гэта 20-й год і ў 25-м годзе паказаць, што то была памылка, а насамрэч за меня ўся Беларусь. Яму для гэтага трэба, гэта трэба для таго, каб ён супакоіўся наконт 20-го года. З другога боку, ён разумее, што не можуць ён дазволіць у спісе, у бюлетне, каб з'явіўся хтосьці, за каго можа прагаласаваць Беларусь. І гэты вось такі дуалізм адначасовы яму как бы перашкаджае. Но я веру ў Лукашенка, я веру ў тое, што ён как бы зробіць все, як Путін у Расіі, не будзе ніякай інтрыгі навогуле. Ніякай інтрыгі не будзе. І таму для Павла Латушка гэта вельмі бяспечна казаць сёння ўсё, што ён будзе казаць. Я патрабую таго, патрабую гэтага, я гатоў цябе перамагчы вось так ці так. У гэтым усём есть толькі адна карысць. Ён кажа, у данном выпадку Павел Латушка, за гэтым, конечно, сачаць КДБ і наши прапагандысты. І, конечно, яны якісьці час будуць гэтым занятыя. Калі не гэтым занятыя, яны не робяць іншых дурных спраў. І гэта вельмі добра. Калі ж казаць усур'ёз себе уявіць такую сітуацыю, што так Лукашенко разлічвае, што ён такі моцны і выпускае ўсіх палітвязней і дазваляе ўсім удзельнічаць у выбарах, мне чамусьці падаецца, што Віктор Дмитриевич Бабарыка, Маша Калеснікова і Сергей Ціхановскі будуць мець больш шансаў за Павла Латушка. Не таму, што ён дрэнны ці добры, а таму, што заўжды чалавек, які нічога не зрабіў, сядзіць у турме і мае
мае стаўленне да сябе як да ахвяры рэжыма, і чалавек такі, як Павел Латушка, які быў 4 гады побач і штосьці рабіў, а гэта значыць рабіў і памылкі. Гэта нармальна, што ён рабіў памылкі. Што заўсёды тыя, хто сядзяць у турме, канешне, перамогуць, калі себе ўявіць вось такую сітуацыю. Але ці будуць яны ў стане гэта зрабіць, Александр? Ці захочуць яны далей змагацца мы за знаходзімся Беларусь? зараз з вами ў некай такой фантастычнай рэальнасці, но калі ўсё ж таки пабыць яшчэ на хвілінку, то я ўпэўнены, што гэтыя людзі і зараз маюць вялікую моц і зараз змагаюцца за будучыню Беларусі, таму што нам нічога не вядома аб тым, каб яны напісалі прашэнне памілвання, напэўна. Калі б яны пажадалі гэтага, то па ўсім тэлебачанні, па ўсім как бы азаронкам, мукавошакам, усім астатнім паказалі бы, як Віктор Дмітриевич кажа о том, што я памыліўся, я быў неправы, я сапраўды зладзей, і гэта ўсё там за заходнія грошы. Ці Маша, ці Сергей. Таму я ўпэўнены, што і зараз, калі ад іх няма ніякіх звестак нам ввогуле, но яны продолжаюць змагацца так, як могуць у гэтых умовах, знаходзячыся у адзіночках, под гэтым ціскам. Калі катуюць, калі Машу Калеснікаву даводзяць да смерці, гэта тое, што зараз адбываецца, я ўпэўнены, што яны падоўжваюць. Інакш бы прапаганда тут плясала бы з баянам, калі б гэта было не так. Ну, ось вы узгадалі, што цяпер вось прапанова Паўла Латушкі гэта добры контент для прапагандыстаў і, відаць, у тым ліку гэтага новага прапагандысцкага Ютубу, так? Відэа, як ён называецца? Відэахостинг бай? Bill.by, кропка бай. Вот все ж таки знайшлі мы з вами добрую навіну. Вырубаем Ютуб. Дзе вы там адначасова? У ТикТоку таксама вырубаем. Уключаем толькі відэа. Там усё, там сабрана ўсё разам у такім сціслым вельмі выглядзе і как бы такая доза смяротная прапаганда адразу, калі глядзець гэта ўсё не без перапынку. Але ведаеце, што мяне цікавіць і якое пытанне было у мяне, калі я вось аб гэтым пачуў і пачаў разважаць. Ну, ёсць пытанне. Для чаго? Навошта? Ёсць адказ. Выходзіць чыноўнік, кажа, вы ж бачыце, што тварыцца з Ютубам. Што тварыцца з Ютубам? З Ютубам все добра. У Ютубе няма ніякіх праблем. Ютуб расце ў тым ліку ў прыбытках, і Ютуб адчувае сябе вельмі добрым стане, лепей за беларускую эканоміку. Але ёсць дзве акалічнасці. Адна акалічнасць гэта тое, што ў Расіі памяншаюць хуткасць Ютуба, мы ведаем, але гэта не датычыцца Беларусі. І другая акалічнасць гэта тое, што Ютуб вычышае прапагандысцкі контент. Ён не вельмі любіць, калі нехта падтрымліваюць у Ютубе вайну, падтрымліваюць рэпрэсіі, дыктатуры, і ён вычышае гэтых самых гэта такі контент, і таму не пабачым мы ў Ютубе ні Слав'ёва, ні Скабееву, і як бы нашага Грышу таксама, не гледзячы на вельмі малыя прагляды, таксама чысцяць. І таму ім патрэбны нейкі асобны такі канал, але тут узнікае іншае пытанне. Ну, калі так, то чаму не ВК? Чаму не Рутюб, які зараз існуюць, і дзе ніхто нічога не чысціць? І чаму, Александр? І тут ёсць адказ. Ведаеце, які? А што, калі прыйдзецца зноў перабывацца ў паветры? Вось калі сёння так, а заўтра трэба будзе зноў да Бундестага тварам, а да Крэмля філейнай часткай. А тут мы ў ВК. Недобра. І таму лепей мець малы, але ўсё ж такі свой, вось гэта такі канал, на якім яшчэ можна так піліць некалькі мільёнаў долараў штогод, што таксама вельмі прыемна. Але эксперты кажуць, што ніхто яго глядзець не будзе. Ну, як же БРСМ? Вот вы слухайте, ну, магчыма, так, будуць такія, як это, літучкі, так, на прадпрыемствах, калі там 5-мінуткі, як яны так. Мы 20 гадоў побач з савецкай Беларусю, сапраўдна, не з жартоўным гэтым каналам, і памятаем, гэта ўсё было, 420 000 быў гэты наклад газеты «Савецкая Беларусь», таму будзе нешта такое, трэба будзе зрабіць гэты самы фотаздымак, як ты глядзіш
тише. Ну, это да, это яны умеюць, уже навучыліся. То есть это такое. Ну, вы, конечно, зноў жартую, конечно, ніхто глядзець не будзе так, як зараз не глядзяць азаронка, але, ну, для вось гэтай, для мабілізацыі, у тым ліку перад выбарамі, якія я все ж таки чамусьці веру, што яны будуць ужо ў лютым, што да іх засталося тут 5 месяцаў усяго. Все гэта адно к аднаму. А мы, дарэчы, вось закранулі Расію, і вось, як вы кажаце, гэтае пераабуванне ў паветры, калі раптам, так? Але учора, дарэчы, была такая цікавая нарада ў Лукашэнкі, дакладней сустрэча да Дня народнага адзінства, так? Ён вырашыў сустрэцца з нацыянальнымі з народам, так, з нацыянальнымі меншасцямі, каб паказаць вось народу, якія мы тут все адзіныя і дружныя. І вось учора чамусь ён набураўся, што ўсім не падабаецца, што ён падтрымлівае свайго саюзніка Расію. Александр, дык падтрымліваеце не? Я вось, калі я яго чую, а чую уже вось гэты нагоду уже не першы раз, я ўсё себе пытаўся, што не так? Сидзіць чалавек і разважае. Вось вы падтрымліваеце Украіну, усе разам, а я адзін падтрымліваю Расію. У чым праблема? Вы ж падтрымліваеце краіну, я Расію, все ж нормально. Ён аб гэтым распавядае, як быццам гэта, ведаеце, такі футбольны менеджер. Хтосьці іграе за Украіну, а хтосьці іграе за Расію. Так все ж нормально, мы ж роўны. Ён сапраўды не разумее, што мы не роўны, што ён на баку сучаснага Гітлера, а ўсе астатнія на баку краіны, якая з'яўляецца ахвярай Гітлера. І ён сапраўды сидзіць і вось так разважаючы, не разумеюць, сапраўды не разумеюць, чаго да яго прычапіліся. Калі гэта, гэта не вайна, гэта гульня, такі футбол, хто каму колькі галоў забіў. І калі паглядзець на гэта як на футбол, так сапраўды вы падтрымліваеце гэтых, таму я павінен падтрымаць гэтых. Але ж гэта не футбол. Гэта злачынства такое, ведаеце, сусветнае злачынства вялікае, і ён на баку злачынца. Но гэта ён унутр і не пускае да сябе. Таму і дазваляе, таму гэта яго свет, ён вось такі, на жаль, ён зараз кіруе Беларусію, і ён сапраўды не разумець, што гэта не гульня, што гэта вайна, і ён на баку агрэсар, на баку злачынцы. Ну, добра, каб ён быў адзін, каб ён сам стаяў з гэтым кулямётам без ражка дзесьці там пад Донецкам, але ж ён цягне ўсю краіну туды. І вось гэта беда. Вось так, дзень народнага адзінства, канешне, на нас набліжаецца, і гэта будзе вельмі цікава, і да гэтага праз тыдзень у чацвер будзе ролик, відос якраз пра дзень народнага адзінства. Што вы там капаеце, прызнавайцеся? Ну, мы так капаем тое, што я таксама ўжо мы казалі трохі ў студыі разам з Павлам. Ведаеце, моя па отцу, усе мои там блізкія жылі на той самай Захаднай Беларусі. Я таксама з Заходняй Беларусі. 100 кілометраў ад Мінску, але заўжды гэта была Захадная Беларусь. І у мяне, ну я об этом уже распавядаў, у мяне людзі, якія з'ехалі потым у Польшу, сохраніліся запісы. Там, што і як было у 27... Вялі дзённікі. Так, ну, вёл дзённік такі настаўнік, які працаваў у гэтай вёсцы, ён потым з'ехаў туды на захад Польшы, дзе раней былі нямецкія землі. І калі яго запыталіся ў пачатку 60-х гадоў з Ніўнага, з вёскі Ніўнай, адзін з маіх таксама родственнікаў запытаўся пра свайго бацьку, тут падрабязна напісаў, што было ў 30-е годы ў вёсцы на Захаднай Беларусі. І вось я буду аб гэтым распавядаць, і вёска была, ну так раза ў 3-4 была багацейшая за вёскі на ўсходзе, за вёскі ў сацыялістычнай Беларусі, але гэта не самае галоўнае. Ведаеце, вёска была, ну, там быў кааператыў сельскагаспадарчы, то бок там усе, там 70 чымсьці сямей працавалі разам самі на сябе, у чымсьці падобным да калгас, але без дзяржаўнага кіравання гэтага калгаса. Там был спажывецкі кааператыў, то бок крама была таксама, ну, агульная, яна не была там панская ці там дзяржаўная, гэта была агульная крама. Там был кааператыў млечарня,
куды 270 семей уже там з 4 вёсак здавалі млека на перапрацоўку. І там шмат чаго было таго, што мы бы зараз паглядзелі на гэта, як наведаць нейкі такі штосьці падобнае да скандынаўскага сацыялізму. Ну, так была панская Польша, так было, не было росквіту беларускай культуры. Мы разумеем, што частка таго, што пішуць у прапагандысты аб тым, што палякі праводзілі апалячванне. Ну, гэта праўда, так было. Гэта было такое культурнае апалячванне, але трэба ўсё ж такі запытацца, што зрабілі вы потым, калі вы прыйшлі, таму што з аднаго боку так Беларусь стала не польскай, а з другога, калі я пайшоў у школу, так у нас было сорамна размаўляць па-беларуску. Ніхто мінска па-беларуску ніхто не размаўляў. Гэта вынік таго, што як быццам прыйшла савецкая Беларусь і зрабіла нешта іншае, чым тыя самыя палякі. Але гэта культурная частка. А вось з пункту гледжання гаспадарчага жыцця гэта было штосьці падобнае да такія вось гарызантальныя сувязі. Так. Там было вельмі шмат гэтых самых сувязей. Вось аб гэтым мы паговорым у чацвер праз тыдзень на канале Акнарович План. Но гэта цікава з пункту гледжання такого жывога чалавечага жыцця, як гэта адбывалася. Вось гэта вельмі цікава. Ну, канешне, 17 верасня святкаваць дамову паміж Гітлерам і Сталінам гэта такая мерзота. Нам бы аддзяліць гэта нас ад таго перыяду, нам было бы лягчэй, канешне, жыць. Нам бы закапаць бы Леніна у канцы канцоў. Гэта ім. Все яшчэ трымае. Ведаеце, закапаць ім, атрымае ён нас чамусьці ўсё яшчэ. Канешне, закапаць ім. Канешне. Ну што, Александр, будзем заканчваць. Давайте на гэтай ноце. Александр Кнарович, блогер, палітык, быў сёння у нашай рэдакцыі. Там, дарэчы, было яшчэ пытанне нешта пра каардынацыйную раду, але, можа, давайте ўжо вы праз тыдзень там з Паўлам гэта ўсё абмяркуеце. Самае добрае, самае такое салодкае. Будзем абмяркоўваць праз тыдзень з Паўлам, таму прабачце, калі ласка, калі ў кагосьці былі пытанні каардынацыйную раду, абавязкова праз тыдзень, тым больш, што праз тыдзень будзе прыкладна 100 дзён працы каардынацыйнай рады трэцяга склікання, будзе што абмеркаваць. Супер. Якраз і нагода будзе. Так. Дзякую вялікі сябры. Александр Кнарович, Маша Калеснікава сёння для вас працавала. Літаральна праз некалькі хвілін у нас будзе наступны эфір. Я, правда, не бачу, хто там у нас далей будзе ў эфіры. Палітвязні Кулеша. Ага, зараз хутенька скажу. Ага, у нас будзе так, Олег Кулеша, прадстаўнік Беларускай асацыяцыі палітвязняў. І далей да нас завітаюць Аліна Коўшык і яе намеснік Павел Баркоўскі. Будзем гаварыць пра адраджэнне. Праграма. Всё, добрых выходных усім, да пабачэння. Да пабачэння.